ім будзе зроблены ядзерны удар у адказ. Ржымныя прапагандысты працягваюць расказваць беларусам пра важнасць размяшчэння тактычнай дзенай зброі ў краіне. Так прапаганда намагаецца абгрунтаваць мары Лукашэнкі аб ядзенай дзяржаве. Аднак Лашенко і яго памагаты зусім не хочуць расказваць беларусам пра тое, да якіх рызык прывяло размяшчэнне тактычнай дзенай зброю ў нашай краіне і чым яно можа скончыцца. А якія гэтыя рызыкі? У 1994 годзе генералнерьная Ассамблея Аан звярнулася до да міжроднага суда рганнізацыя Об'янаных нацый с просьбой даць кансультатыўнаеключие па пытанні пра тое ці дазволена міжнародным правам выкарыстання дзеой зброі 8 ліпеня 1996 года на гэты зварот міжнародный суд Ан ад Казап штоні ў звычаёвым, ні ў канвенцыйным міжнародным праве няма канкрэтнага дазволу на пагрозу або выкарыстання ядернай зброі. Аднакнак разам з тым няма і осеабдымнай і усеагульнай забароны. Пагроза або выкарыстанне ядернай зброі, якое супярэчыць асобным артыкулам статтута Організизации Объеенных Нацый, з'яўляецца незаконным. Пагроза або прымянение ядернай зброі, таксама павінны быць сумяшчаальныя з патрабаваннямі міжнароднага права, якія прымяняюцца ва ўзброеных канфліктах, а таксама з абавязательствамі па конкретных дамовах па ядзернай зброі. З вышэй згаданых патрабаванняў вынікае, што пагроза або выкарыстанне ядзернай зброі, як правіла, супярэчыць нормам міжнароднага права, якія прымяняюцца ва ўзброеных канфліктах і, у прыватнасці, прынцыпам і нормам гуманітарнага права не менш з улікам цяперашняга стану міжроднага права міжнародный суд сцвердзіў што не можа зрабіць канчатковую выснову ці будзе пагроза або выкарыстанні ядернай зброі законнымі або незаконнымі у крайних абставінах самоабароны калі само выжыванне дзяржавы было под пагрозой у заключении міжнароднага суда аан в улічваўся шырокі спектр прававога аналізу і навуковых доказаў прадстаўленых дзяржавамі. І сёння няма падстаў казаць, што паложенні міжроднага права па гэтым пытанні зведалі сур'ёзныя змены, за выключэннем хіба, што далучэнне шэрааг Украін да дамовы об забароне ядернай зброі. Такім чынам, з пазіцыій міжроднага права сёння немагчымасць сцвярджаць незаконнасць пагроз або выкарыстанні ядернай зброі з боку Бееларусі або Росіі у межах самабароны. Аднак у сённяшнім кантэксце таксама немагчыма сцвярджаць аб пагрозах, якія маглі б сыходзіць ад любых краін у дачыненні да Беларусі ці расій. Больш затое, у рэальнасці складана уявіць умовы, у якіх прымянення такой зброі масавага паражэння магло б адпавядать прынцыпам міжнароднага гуманітарнага права, якія рэгулююць вядзенне ваенных дзеянняў. А якія прававыя наступствы? Для прававой ацэнкі важна і разуменне таго, хто непасрэдна аддае і выконвае загад на прымяне ядернай зброі. У найбольш відавочнай сітуацыі, калі такая зброя прымяняецца рассіі па загаду яе кіраўніцтва і яе ўзброенымі сіламі з тэрыторыі Б белеларусі, такія дзеянні будуць складаць розныя формы акта агрэсіі з боку белеларусій прадстаўленне тэрыторыі для акта агрэсіі. А збоку Росі, бамбаванне тэрыторыі іншай краіны у такім выпадку спрацуюць умовы для рэалізацыі палажэння артыкула 51 статуттаан а менавіта права на індывідуальную ці калектыўную самабарону военные аб'екты і камбатанты якія былі задзейнічаныя у такой агрэсіі або могуць быць патэнцыйна задзейнічаныя у наступных атаках стануць законнымі мэтамі для контрудараў А гэта значыць, што ядерная зброя ў Беларусі стварае вельмі сур'ёзныя рызыкі нават фактам свайго размяшчэння на нашай тэрыторыі. Важжно падкрэсліць, што шэраг дзяржаў, якія валодаюць ядернай зброі падчас слуханню па кансультатыўным заключэнні міжнародных С судаАН, яно не носіць абавязковы характар, прама заявілі аб магчымасці яе прымянення ў якасці меры ў адказ. Такі падыход, распаўсюджваецца і на калектыўную самабарону напрыклад у адказ на атаку з ужываннем ядернай зброі супраць Україніны іншыя краіны якія ажыццяўляюць калектыўную самабарону могуць прымяніць такую зброю Ну конечно мы не жадаем каб увогуле такая сітуацыя узнікла чарговыя ядзерные мары лукашэнкі ствараюць сур'ёзную пагрозу для бяспекі краіны аб гэтым не Не скажа рэжымная прапаганда, аднак ісі і Беларусь будуць несці адказнасць за акт агрэсіі, у якой форме ён не быў бы здзейснены, а ўсе вышэйшыя службовыя асобы дзяржаў, якія ўчынілі вышэйзгаданыя парушэнні будуць несці крымінальную адказнасць за злачынства агрэсіі і военное злачынстве. Гэта экспертная ацэнка юрыстаў народна-антыккрызіснага управлення.